Портрет Владимира Короткевича в унтах с двумя собаками. Королишевичи, 1965 год. Присмірели две колматые гурбины на ногах, побурели, як запыленные фолианты, бреху вольно в просторах, реху мягко в снегах, перасіплі вятры на торгах, перазяблі поляны. Зюзя, як цёзка паганскага бога, мороз лічыць сваім і вітае хвастом адпаведна. У зборніках рыфму правярае на зуб усур'ёз, а за столом сам паэта, унты на ногах, усё як собака ведае. Зюзя смакуе цукеркі, выцягваючы зубы з іх, як з гнёздаў штепселі некалі тэлефаністкі, а ў паэта в напамінальніцах запісных нумар телефона музы и адрес унізе. Рекс с поважностью царской снежинки есть на лету, об шерпак опекая, як об вуголле лапы, так непосредно радуется своему ж хвосту, аж бялюткие хмарки бягуть з ягоной разъявленной ляпы. Зюзя и Рекс с недовером обнюхивают унты, коли их с прогулки лесной приводит вельможный поэта. Гэтак сама снег даганялі калісьці браты, а цяпер на нагах дзень пры дні шукаюць сюжэты. Зноў паэта, наведаўшы сцішаныя лясы, над аблогай паперы з ночы ў ноч уздымае паходні, а ў вазёрах вачэй пад сярпом схіляюцца каласы, і Христос наважваецца прызямліцца ў гародні.